Альвара Монтенегра паведаміў камандзе, партнёрам і нават-работнікам шахты, што той жа вечар адправіцца на вырашальную сустрэчу ў Лісабон. Ён спецыяльна пакінуў чамадан у багажніку, размаўляў па тэлефоне пра расклад рэйсаў і выходзіў праз галоўныя дзверы, як заўсёды, калі хацеў выглядаць недасягальным. Але ён не паехаў у аэрапорт. Праз 15 хвілін ён зноў быў у цішыні, увайшоўшы ў задні гараж, як чалавек, які ўварваўся ў сваё ўласнае жыццё. Былі 3 ночы, калі ён амаль не спаў. Пасля смерці жонкі Гелены пакой на другім паверсе заставаўся зачыненым. Ніхто туды не заходзіць, ніхто нічога не чапаў. Гэта было адзінае правіла дома, якое ніколі не трэба было паўтараць. Нягледзячы на гэта, прадметы пачалі мяняцца месцамі. Лямпа была крывая, кадр выглядаў занадта чыстым. І тым ранкам Альвара знайшоў бант з дзіцячых валасоў пад камадай на падлазе. Гэта не мела сэнсу, бо ў тым доме не жыло ні в аднага дзіцяці. Бізнесмен падняўся па лесвіцы, не ўключаючы святло. Асабняк велізарны днём, ноччу выглядаў як жывёла, што дыхае ў цемры. Ён аслабіў гальштук, зняў гадзіннік з запясця і стаў у калідоры, слухаючы. Нічога. Патым пачуўся гук, металічны клік, замак у пакоі Хелены. Яго сэрца білася так моцна, што на імгненне ў Альвара ўзнікла абсурднае адчуванне, што захопнік зможа пачуць яго яшчэ да таго, як ён убачыць. Ён падышоў павольна, абапёрся на сцяну і выглянуў праз шчыліну амаль зачыненых дзвярэй. Святло было ўключана, і ўнутры быў нехта. Ён прыжмурыўся, спрабуючы зразумець, што бачыць, пакуль не пазнаў сілуэт жанчыны, якая стаяла на каленях перад старай шафай. Марлін, прыбіральшчыца, тая самая жанчына, якая 6 гадоў таму прыбірала той дом запушчанай галавой, лёгкімі крокамі і амаль нябачнай дысцыплінай. Альвара адчуў, як яго цела цвярдзее, але сапраўдным шокам было тое, што яна не была побач. Гэта было усведамлене, што яна не адна. У пакоі з ёй былі 2 дзяўчыны. Адна маленькая абняла медзведзя на грудзях, быццам гэтая цацка была яе даун. Іншая, старэйшая, заставалася нерухомай перад фота Гелены на туалетным століку з заплаканымі вачыма і немагчымай блізкасцю на твары. Тады дзяўчына прашаптала, голас яе зламаўся. Ён яшчэ не ведае. Праўда, Альвара спыніў дыханне. За дзвярыма Альвара адчуў, як злосць падымаецца першым. Гэта было не толькі ўварванне, гэта была натуральнасць сцэны. Марлен хадзіла па пакоі Гелены з такой асцярогай, што яна не баялася быць злоўленай. Гэта выглядала паважліва, як быццам кожны жэст падпарадкоўваўся старой памяці. Меншая дзяўчына, валасы сабраныя ў крывы хвост, правіла пальцамі па мядзведзіку і усміхнулася з пяшчотай, якая не адпавядала вагі моманту. Старэйшая ж усё яшчэ стаяла перад фатаграфіяй, занадта сур'ёзная для свайго ўзросту. Марлін падышла да яе. «Не глядзі так, Лівія, не сёння». Дзяўчына праглынула. «Ты казаў, што ён будзе далёка». Альвара звузіў позірк. Так што гэта было запланавана. Гэта не была памылка, не цікаўнасць і не нявінны госць. Яны выбралі тую ноч, бо верылі, што яго не будзе. Меншая павярнулася да Марлін, махнуўшы мядзведзям на руках. «Ці магу я сёння яго ўзяць?» Марлен пяшчотна гладзіла валасы дачкі. «Пакуль не Клара, спачатку бярем тое, дзеля чаго прыйшлі». Альвара пачуў сваё імя ў галаве, быццам яно ішло з іншага месца, халаднейшага, больш далёкага. Яго імпульс быў увайсці адразу, патрабаваць адказаў, выгнаць траіх. Але нешта яго стрымлівала, можа выраз дзяўчыны. Магчыма, тое, як Лівія глядзела на партрэт Гелены, як на чалавека, які спрабуе забіць тугу па тым, каго страціла занадта рана. Марлен апусцілася на калені перад шафай і правяла рукой па цёмным дрэве, шукаючы нешта збоку. Яго пальцы знайшлі маленькі схаваны выступ.
Сухі трэск прарэзаў цішыню. Фальшывы фон. Альвара адчуў, як па спіне прабег дрыжыкі. Адтуль Марлен выцягнула старую металічную скрыню, загорнутую ў белую тканіну, ужо пажаўцэлуючы сам. Клара затрымала дыханне. Лівія прыклала руку да рота. «Усё тут?» – старэйшая дзяўчына спытала амаль імгненна. Марлін кіўнула, але вочы напоўніліся слязьмі. Усё, што яна пакінула, усё, што ён ніколі не чытаў, звонку свет Альвара пачаў нахіляцца, бо ў той момант ён зразумеў нешта простае і разбуральнае. Гелена хавала ад яго сакрэты ў сваім уласным доме. Альвара стаяў нерухома, трымаючы руку на сцяне, быццам яму патрэбна была яе, каб не ўпасці. Металічная скрыня ў руках Марлен была непроста схаваным прадметам. Гэта быў тэст. Гелена нешта ад яго утаіла. Нешта настолькі важнае, што яна аддавала перавагу схаваць гэта ў сваёй зачыненай пакоі за фальшывай нізам, далёка ад вачэй мужа, супрацоўнікаў і свету. Марлін паставіла скрынку на ложак, і ёй спатрэбілася некалькі секунд, перш чым яна адкрылася. Ён, здаецца, набраўся смеласці. Лівія падышла першай. Клара залезла на матрац на калені, усё яшчэ абдымаючы мядзведзя, спрабуючы падгледзець. Калі вечка паддалася, адтуль вырваўся стары пах. Папера захоўвалася гадамі, час у турме. Унутры былі канверты, звязаныя выцвілай стужкай, фатаграфіі, маленькі бранзалет для цяжарных і сіні нататнік. Альвара адчуў, як кроў замерла. Ён выдаў гэты нататнік. Гелена пісала на ім у апошнія месяцы жыцця, заўсёды хавала старонкі, калі ён заходзіў у пакой. Тады ён лічыў, што гэта смутак, нейкая інтымная прастора жанчыны, якая навучылася цярпець у маўчанні. Ён ніколі не настойваў. Цяпер ён зразумеў, што яго маўчанне, магчыма, каштавала значна больш, чым ён уяўляў. Лівія дакранулася да аднаго з канвертаў дрыжачымі пальцамі. «Гэта першы?» Марлен кіўнула, не глядзячы на яе. Гэта была першая кніга, якую яна напісала пасля таго, як даведалася праўду. Альвара нахмурыўся, збянтэжаны, задушаны выразам, які ён яшчэ не цалкам разумеў. Ён адкрыў праўду. Клара показала на маленькае фата унізе скрынкі. «Гэта я?» Марлен занадта хутка захапіла гэты вабраз. «Не, моя любоў», але малодшая дзяўчына настойвала нявінна. Тады чаму яна падобная на Лівію? Цішыня, якая наступіла пазней, не здавалася ўмешчанай у той пакой. Альвара адчуваў, як сэрца б'ецца ў шыі. Марлін на момант заплюшчыла вочы, быццам ведала, што ноч перайшла кропку невяртання. Лівія апусціла галаву, перапоўненая болем, занадта старым для такога маладога чалавека. А потым, з дрыжачым голасам, яна сказала фразу, якая разарвала бізнесмена знутры. «Я стаміўся існаваць як сакрэт». У гэты момант Альвара перастаў адчуваць злосць. Цяпер ён адчуваў толькі страх. Марлен павольна падняла паветра, быццам ведала, што няма спосабу абараніць каго-небудзь ад таго, што вось-вось вырвецца. Лівія села на край ложка. Клара абаперлася галавой на руку сястры, неспакойная, разумеючы, што дарослыя ў той гісторыі маюць занадта вялікую вагу. Скрыня заставалася адкрытай паміж імі, як старая рана. Марлен узяла першы канверт. На пярэднім баку пачырк Гелены выглядаў цвёрдым, далікатным, непамылковым. Для Альвара. Калі ў мяне будзе мужнасць. За дзвярыма ён адчуў, як нагі слабеюць. Гелена ніколі не даставіла гэты ліст. Марлін правіла пальцамі па паперы, але не адразу адкрыла. Замест гэтага ён выдаліў складзеную фатаграфію. У ім Гелена сядзела ў бальнічным крэсле, вельмі бледная, трымаючы дзіця, загорнутае ў лёгкую коўдру. Пабач з ёй з'явілася маладзейшая жанчына, сама Марлен, шмат гадоў таму. Яе твар быў апухлы ад слёз. Альвара прыклаў руку да рота. Гэта было немагчыма. Гэта фота не магло існаваць.
Бо, паводле ўсяго, што яму казалі тады, яго дачка памерла праз некалькі гадзін пасля радаў. Лівія ўбачыла гэты вобраз і зачыніла вочы, быццам ужо ведала яго на памяць. Яна заўсёды трымала гэтую фатаграфію перад тым, як пісаць, сказаў ён нізкім голасам. Твая маці, Марлен сумна поправіла. Яе маці. Клара падняла вочы, збянтэжаная. Тады чаму ніхто не мог гэтага сказаць? Марлен на момант прыціснула фота да грудзей, быццам прасіла сілы. Бо ёсць праўды, якія балюча перш чым вызваляць. Потым ён адкрыў сіні нататнік. Паміж старанкамі былі паспешлівыя нататкі даты, імёны і няпоўныя сказы. У адной з іх Гелена напісала: «Яны яму зманілі, яны мне зманілі. Яны забралі нашу маленькую дзяўчынку жывой». Альвара адчуў, як зямля знікла. Гэтая фраза пранікла ў яго, як лязо. Яны яму зманілі. Яны забралі нашу дзяўчыну жывой. Марлен, ужо плачучы, узяла яшчэ адзін канверт меншы, больш зношаны, і перадала яго Лівіі. Гэта Яна напісала табе. Дзяўчына трымала ліст абедзвюма рукамі, быццам трымала сваё сэрца. Я ніколі не мог чытаць без дрыжання. Звонку Альвара зразумеў занадта пазна, што вялікая таямніца яго дома не здрада. Яна была дачкой. Марлен выцерла твар тыльным бакам рукі, але слёзы не спыняліся. Гадамі ён трымаў гэтую гісторыю ў сэрцы, як той, хто трымае дзверы, што вось-вось зламаюцца. Клара, не цалкам разумеючы, уладкавалася пабач з маці. Лівія працягвала, трымаючы ліст у руках, глядзячы на ягу, быццам унутры быў адказ на ўсё жыццё. Той ноччу у бальніцы, пачала Марлен, яе голас быў хрыплым. Гелена не выглядала як жанчына, якая толькі што нарадзіла. Яна выглядала як жанчына, адарваная ад самой сябе. Альвара чуў усё праз шчыліну ў дзвярах, больш не адчуваючы свайго цела. Яны сказалі, што дзіця памерла. Яны сказалі гэта занадта хутка. Як яны размаўляюць, каліны хочуць даваць месца для пытанняў. Але я бачыў, як дзіцячую забіралі. Я бачыў нервовую медсястру. Я бачыў, як людзі заходзілі туды, дзе не павінны. І я бачыў, як Гелена раней за ўсіх зразумела, што нешта не так. Марлін прыжмурылася, выцягваючы з успамінаў боль, які ніколі не гаіўся. Яна трымала мяне за руку з такой сілай, якую я ніколі не забыў. Ён сказаў мне нікому не верыць. Ён сказаў мне слухаць уважліва. На наступны дзень, калі Яна змагла застацца са мной на адзіноцу, Яна сказала, што чула сварку. Хтосьці сказаў, што гэтае дзіця павінна знікнуць. Што так будзе лепш? Лепш для сямейнага імя, лепш для бізнесу, лепш для будучыні. Лівія павольна падняла вочы. І тады яна спытала, Марлін кіўнула. Гелена ўжо ведала, што Яна ў небяспецы. Яна была слабая, пад наркатыкамі, акружаная людзьмі, якім больш не давярала. Яна ўзяла мяне за руку і прымусіла лаяцца. Яна лаялася, як маці прасіў, калі адчувае, што можа страціць усё. Я сказаў, што калі яны знойдуць дзяўчыну раней за яе, мне давядзецца яе абараняць. Нават далёка. Нават у цемры, нават калі не мог сказаць праўду. Клара абняла талію маці. Ты абяцаў! Марлен пацалавала валасы малодшай дачкі і адказала, глядзячы на Лівію. Я абяцаў жыццё яе дзіцяці. Звонку Альвара зачыніў вачы. Упершыню у яго галаве прабегла манструозная думка, магчыма. Гелена загінула, спрабуючы адмяніць злачынства. Лівія доўга не адкрывала ліст. Яе пальцы так дрыжалі, што Клара, адчуваючы цяжар моманту, не разумеючы усяго, паклала сваю маленькую руку на яе, быццам спрабуючы падзяліць сваю мужнасць. Марлен не настойвала. Яна проста глядзела ў цішыні тварам маці, якая ведала, што пэўныя болі больш нельга адкладаць. Калі канверт нарэшце адкрыўся, папера нізка зашуршчала. Пачырк Гелены здаваўся жывым. Лівія пачала чытаць нізкім голасам, але спынілася на першых радках. Плач перакрыў яму горла.
Марлен глибока уздихнула. «Читай мне», – попросила дзяўчына, не глядзячы ні на каго. Марлен узяла ліст і пачала. «Моя дзяўчынка, калі гэты ліст да цябе дайшоў, то таму, што я не паспеў цябе забраць. І гэта боль, які суправаджае мяне кожны дзень. Я не ведаю, хто цябе выхавае, не ведаю, якое імя табе дадуць, не ведаю, ці пачуеш ты калі-небудзь мой голас. Але мне трэба, каб ты відаў адно перад усім іншым, цябе любілі з першай секунды». Альвара моцна прыжмурыў вочы. Кожнае слова, здавалася, трапляла ў яго ўнутры. Марлін працягвала, голас яе быў перарэзаны слязьмі. «Магчыма, там ёсць хлусня пра яго нараджанне. Можа, яны паспрабуюць сцерці тваю гісторыю. Але ты не нарадзіўся з памылкі, сораму ці выпадковасці. Ты нарадзіўся з кахання, і калі я не змагу да цябе дабрацца, нехта іншы калі-небудзь пакажа табе, хто ты». Лівія ўжо маўкліва плакала. Клара паклала галаву на плячо сястры, упершыню за вечар маўклівая. «Яна заўсёды казала мне толькі адну частку», – прашаптала Лівія, не адрываючы вачэй ад ліста. «Я казаў, што мая маці мяне любіць. Ён сказаў, што я прыйшоў з цяжкай гісторыі. Але ён ніколі не казаў усё, ён ніколі не называў яго імя, ён ніколі не казаў, чаму мне трэба глядзець на гэты дом здалёк, быццам ён належыць мне і не належыць мне адначасова». Марлен апусціла галаву. «Бо я баяўся». «Ад каго?» – голас Лівіі стаў больш цвёрдым. Марлен павольна адказвала. «Пра тых, хто гэта зрабіў. Пра ўладу, якую яны мылі, што яны могуць зрабіць з табой, калі давыдаюцца, што я выдаю». Лівія глыбока ўздыхнула, прыціскаючы ліст да грудзей. «А яго? Ты таксама яго баялася?» Пытанне ўпала на пакой, як камень. Марлен падняла вачы, стомленая, паранёная, шчырая. «Спачатку так, ба ён быў часткай той сям'і, ба я не ведаў, наколькі далёка да яго дайшла праўда. Бо уплывовы чалавек, калі хоча абараніць сваё імя і грошы, часам знішчае нават тое, што любіць найбольш, нават не усведамляючы гэтага». Звонку Альвара адчуваў віну за жыццё, якое магло нават не быць яго, але цяжар, якога цяпер было немагчыма адмовіць. За межамі пакоя Альвара адступіў, на паўкроку, быццам гэтыя словы ударылі яго ў грудзі. Магутны чалавек, сям'я, імя, грошы, раптам успаміны, якія ён гадамі разглядаў як разарваныя дэталі, пачалі супадаць з жорсткай яснасцю. На тыдні родаўяе бацька прыйшоў у бальніцу без папераджання, не для суцяшэння, не для прывітання. Ён прыйшоў злосным, жорсткім, гаварыў пра прэсу, пераемнасць імідж кампаніі. Альвара занадта малады, каб адчуць бездань пад уласнымі нагамі, спрачаўся з ім у калідоры і пайшоў на некалькі хвілін, каб адказаць на тэрміновы званок ад замежнага інвестара. Калі ён вярнуўся, усё ўжо было вырашана. Яны сказалі, што дзіця нарадзілася з сур'ёзнымі ускладненнямі. Сказалі, што Гелена была падседатыўным. Яны сказалі, што лепш пазбавіць яго падрабязнасцяў. Яны падпісвалі паперы перад ім, хутка гаварылі медыцынскімі тэрмінамі, асвятлялі трагедыю з такой эфектыўнасцю, якую ён тады прыняў за догляд. Цяпер ён больш не здаваўся дагляданым. Гэта было як кантроль. Альвара прыклаў руку да ілба, спрабуючы дыхаць без гуку. Ён памятаў пазірк Гелены праз некалькі дзён, пусты і гарачы, якая глядзела ў акно спальні, не маючы магчымасці заплакаць. Ён памятаў пытанні, якія яна задавала, заўсёды аднолькавыя, пакуль не страціў цярпэнне. Бо верыў, што смутак звадзіць яе з розуму. Ты не бачыў нашу дачку? Ты упэўнены, што гэта была яна. Чаму яны не дазваляюць мне нічога бачыць? Тады ён думаў, што гэта мацярынская роспач. Цяпер упершыню ён зразумеў нешта іншае. Гелена не была збянтэжаная. Яна спрабавала яга разбудзіць. У пакоі Лівія правіла пальцамі па краі старога фота. Дык ён сапраўды не відаў.
Марлін зачыніла вачы перад тым, як адказаць. Я шмат гадоў хацеў верыць, што відаю. Так было прасца яго ненавідзець. Але потым я ўбачыў, як ён пазбягаў размоў пра мінулае, як ніколі не перабудоўваў сваё жыццё, як спыняўся перад партрэтам Гелены, калі думаў, што ніхто не глядзіць. Вінаваты чалавек выглядае інакш, зламаны чалавек таксама. Альвара адчуў уплыў гэтага сказа як маўклівы прысуд, бо ўпершыню за многія гады ён не відаў, хто з гэтых двух зламана ці вінаватым. Альвара не мог працягваць хавацца. Ёсць мяжа таму, што чалавек можа вытрымаць, слухаючы, як яго уласнае жыццё разбураецца званку. Шок прайшоў, сумневы таксама. Засталася толькі жорсткая патрэба паглядзець яму ў вачы, нават не будучы гатавым да адказу. Ён адчыніў дзверы. Гэты гук прымусіў Клару выдыхнуць кароткі крык і прыціснуць медзведзя да грудзей. Марлен падскачыла на нагі, бледная, быццам бачыла, як мінулае ўвайшло ў пакой узброеным. Лівія на імгнене спынілася, але потым апынулася перад маці і сястрой, інстынктыўны жэст абароны, які пранізваў Альвара дзіўным і глыбокім спосабам. Та дзяўчына глядзела на яго без дрыжання. Не ведаючы, як ён зразумеў, што яна займалася гэтым усё сваё жыццё. «Ніхто не рухаецца», — сказаў Альвара, але яго галас быў іншым, чым ён чакаў. Не аўтарытарны. Рана. Марлен адцягнула Клару назад. «Спадар Альвара, я магу растлумачыць. 6 гадоў», — перапыніў ён, не адрываючы ад яе вачэй. 6 гадоў у маім доме. Прыбіраю калідоры, падрыхтую свой стол, праходзіла міма мяне кожны дзень. І ты хаваеш гэта ад мяне?» Марлін не адказала адразу. Яго твар дрыжаў ад страху і стомленасці. Лівія падняла падбарадак. Яна не хавала гэта з злосці. Альвара павярнуўся да дзяўчыны. І гэта было як глядзець на немагчымае адлюстраванне. Не таму, што Яна відавочна была падабная на яго, а таму, што ў тым, як Яна маўчала, было нешта знаёмае перад тым, як загаварыць, у вочы, з параненай гаднасцю, у гневе, які трымаўся знамаганным. «Дык чаму?» Ён спытаў, не адхіляючыся ад яе. «З жалю? З помсты? Для жорсткага задавальнення? Дзеля выжывання?» — адказала Марлен, перш чым Лівія адкрыла рот. «Твая сям'я знішчыла занадта шмат людзей. Я не ведаў, на што ты гатавы пайсці дзеля іх. Ці наколькі далёка гэта пойдзе супраць іх?» Альвара ўспрыняў сказ як сухі удар. «Мая сям'я?» — ён паўтарыў з недаверам. «Ты кажаш, што яны ўкралі маю дачку і дазволіць мне жыць, думаючы, што Яна памерла». Марлін пачала плакаць. «Я кажу, што яны прымусілі Хелену паверыць, што ў яе не будзе сіл змагацца, і яны прымушалі цябе верыць у правільную хлусню, у правільным сэнсе, у патрэбны час». Клара паглядзела з аднаго твару на другі, згубленая. «Мама, ці ён бацька Лівіі?» Цішыня зноў апусцілася. Ніхто не дыхаў. Тады Лівія, усё яшчэ паміж Альваро і імі, адказала са слязьмі вачыма і голасам, занадта нізкім, каб забыць. «Вось што яны ў нас укралі». Шанец да відацца. Марлен спатрэбілася некалькі секунд, каб загаварыць. Крык Клары быў мяккім, прыглушаным на яе ўласным плячы. Алівія працягвала стаяць, быццам яе цела было адзіным, што перашкаджала той ночы ўпасці назаўсёды. Альвара быў бледны. «Я хачу усю праўду», — сказаў ён, без асцяражных слоў, ніякай абароны, без шкадавання. Марлін кіўнула. Раніцай, калі нарадзілася Лівія, яго жонка пачула спрэчку за назіральнай залай. Доктар сказаў, што гэта вар'яцтва. Іншы мужчына адказаў, што рашэнне ўжо прынята. Гелена пазнала голас. Гэта быў нехта звязаны з яго бацькам. Альваро сціснуў сківіцу. «Мой бацька!» Ён ніколі не прымаў Хелену. Яна ніколі не лічыла цяжарнасць прыярытэтам. У яго галаве патрэбна была прыдатная жонка, спадчынніца ў правільны час, сям'я, якая будзе служыць яго інтарэсам.
Калі роды ускладніліся, і Гелена стала ў разлівай, яны скарысталіся хаосам. Лівія дрыжала. А што яны са мной зрабілі? Марлін глыбака ўздыхнула. Быццам яна ўсё яшчэ бунтуе кожны раз, калі трэба было гэта сказаць. Яны казалі, што ты не супраціўляўся. Яны падрабілі дакументы. Цябе вывезлі з бальніцы да світанку. Ідэя была ў тым, каб дзяўчына знікла, каб яе даставілі далёка без сувязі з імем Монтенегра. Але Гелена даведалася частку праўды перад выпіскай, і ён пачаў шукаць. Альвара правёў рукой па твары, разбіты. Чаму яна ніколі не расказвала мне ўсё, бо яны спрабавалі зрабіць яе нестабільнай, адказала Марлін. Кожны раз, калі яна настойвала, казалі, што гэта траўма, блытанны дзеянны лекаў. І вы цябе таксама акружылі. Ён падпісваў паперы, нават не ведаючы пра гэта. Ён давяраў няправільным людзям. Калі ён зразумеў, што Гелена змяняецца, было ўжо пазна. Альвара адкрыў рот, але нічога не выйшла. Марлен паглядзела на Лівію з вачыма, знішчанымі ад таго, што так доўга хавала гэтую таямніцу. Гелена знайшла мяне праз некалькі месяцаў. Ужо слабы, ужо пад наглядам, але ясны. Мне ўдалося адсачыць. Дзе ты? Я не мог узяць цябе, не рызыкуючы тваім жыццём. Потым ён папрасіў, немагчымае, што я вазьму цябе з сабой, выхоўваю цябе як дачку і буду чакаць дня, калі праўда выжыве. Лівія кінула ліст сабе на калені, і Альвара ўпершыню ў жыцці зразумеў, што яго абрабавалі менавіта ў той момант, калі ён думаў, што проста церпіць. Пакой здаваўся меншым, як быццам праўда заняла ўсё паветра. Альвара не адрываў вачэй ад Марлін, там быў бунт, так. Але ўпершыню было тое, што ён не мог адчуць, не ненавідзячы сябе ўдзячнасць. Бо калі ўсё гэта праўда, жанчына, якую ён заўсёды лічыў супрацоўніцай, несла на сабе цяжар абароны таго, што засталася ад яе сям'і. «Вось чаму ты прыйшоў працаваць тут», – сказаў ён амаль шэптам. «Не толькі з неабходнасці, ты хацеў быць пабач». Марлен павольна кіўнула. «Спачатку я проста хацеў паглядзець, каб убачыць, хто ты, не ведаючы, што я гляджу». Гелена баялася памерці і пакінуць дзяўчыну без людзей. Я абяцаў, што не дазволю гэтаму здарыцца. Але я таксама абяцаў, што не аддам Лівію чалавеку, які зможа вярнуць яе ў тую ж бездань, з якой яна была выцягнута. Лівія апусціла вочы. Гэта балела Альвару больш за любыя абвінавачванні. «А што ты ўбачыў у мне?» – ён спытаў нізкім галасам. Марлін глыбака ўздыхнула. «Я бачу жорсткага чалавека. Халадна, часам жорстка, нават не усведамляючы гэтага. Але я таксама бачыў чалавека, які так і не змог сарваць пярсцёнак з пальца пасля таго, як Гелена пайшла. Я бачыў, як джентльмен увайшоў у той пакой, хоць думаў, што ніхто не бачыць. Я бачыла, як ты спыніўся перад дзіцячымі фотаздымкамі дома, як чалавек, якому пагражае пакаранне. Я бачыў чалавека, які быў знявечаны болем, які ён ніколі не разумеў». Клара, усё яшчэ трымаючы мядзведзя, падняла твар. «Так ты яго не ненавідзела?» Марлен паглядзела на малодшую дачку і адказала стомлена шчыра. «Я спрабаваў гэта ненавідзець, была б прасцэй. Але праўда ў тым, што я бачыў бацьку без дачкі, нават не ведаючы пра гэта. Альвара на момант заплюшчыў вачы. Лівія назірала за ўсім у цішыні. Быццам кожнае слова вырывала з яе стары пласт абароны. Потым Марлін зрабіла апошні крок. «Я не заставаўся ў гэтым доме, каб сачыць за тваімі раскошамі, спадар Альвара. Я застаўся, бо аднойчы Гелена узяла мяне за руку і папрасіла захаваць яе апошнюю надзею. І гэтая надзея мела імя. Яна павярнула твар, глядзячы на Лівію. Так было заўсёды. Марлін вярнулася ў ложак і акуратна падняла апошнія рэчы са скрынкі. Да гэтага моманту Альвара ўсё яшчэ трымаўся за тое, што засталася ад розуму. Не таму, што не верыў,
Але з-за такой моцнай болі цела спрабуе адмаўляць яго, каб проста працігваць стаяць. Яму патрэбна была нейкая няўдача, няправільная дэталь, суперечнасць, якая разбурала б усё. Марлен спачатку паклала бранзалет для цяжарных на коўдру. Этыкетка, ужо пажаў цэлая, захоўвала частку надпісу бальніцы, дату, час нараджання і празвішча Монтэнегра. Паветра вырвалася з лёгкіх Альвара. Потым прыйшоў пластыкавы канверт з копіямі медыцынскіх дакументаў, складзенымі старонкамі, падазронымі падпісамі, сцёртымі раскладамі. А ў цэнтры меншы ліст, напісаны ад рукі Геленай, якая спяшаецца амаль у распачы. Калі хтосьці паспрабуе сцерці маю дачку, паглядзі ў запісы абмену на світанку. Яны хлусілі пра смерць. Не дазваляй яму жыць, не выдаючы пра гэта. Альвара трымаў прасціна абедзвюма рукамі. Яго пальцы дрыжалі. «Гета! Гета яе!» – прашаптаў ён галас зламаны. «Я ведаю гэтыя тэксты». Лівія назірала ў цішыні, сэрца было на твары. Клара больш не задавала пытанняў. Яна была ціха, быццам нават дзяцінства зразумела, што тая ноч змяніла ўсё. Марлін дастала апошні кавалак са скрынкі, маленькі бранзалет для нованароджанага, адзін з тых, што надзяваюць на запясцы дзіцяці адразу пасля нараджэння. Альвара павольна падняў прадмет. На зношаным дысплеі ўсё яшчэ можна было прачытаць імя, якое ён і Гелена выбралі некалькі месяцаў таму. Таемна, перад любым трусам, перад любой вечарынай, перад трагедыяй. Лівія. Бізнесмен адначасова заплюшчыў вачы. Крыкаў не было. Не было ніякай лютасці. Проста цішыня такая глыбокая, што здавалася, што Яна прыйшла праз шмат гадоў. Калі ён зноў адкрыў вачы, яны ўжо былі поўныя слёз. Апашняя абарона на гэтым сканчылася. Бо гэта ўжо не было падазрэннем. Гэта ўжо не была дрэнна расказаная гісторыя. Гэта было імя яго дачкі, якая выжыла ў адзіным месцы, якое хлусня не магла знішчыць. Альвара заставаўся сядзець на краі крэсла ў пакоі, з бранзалетам у цэнтры адкрытай рукі. Быццам гэты маленькі прадмет меў дастаткова вагі, каб раздушыць усё, што ён пабудаваў дагэтуль. І Яна была. Гадамі гэтага было дастаткова, каб павысіць голас, і пакоі загінулі ў цішыні. Дастаткова будзе падпісаць дакумент, які зменіць лёс цэлых кампаній. Тэлефонны званок будзе дастатковым, каб прадбачыць сустрэчы, адкрыць дзверы, змяніць волю. Сіла заўсёды будзе суправаджаць яго, як другое імя. Але той ноччу ён адкрыў для сябе прыніжэнне, якое ні адзін магутны чалавек не прызнае. Я не мог нічога купіць назад. Нават першы крык яго дачкі, нават не першая тэмпература, нават у першы дзень школы. Ні начны страх, ні падрапаная калена, ні абдымкі пасля кашмару, нічога. Лівія ўсё яшчэ стаяла у некалькіх кроках ад яго, але здавалася, што гэта далей, чым любы горад, куды ён калі-небудзь ляцеў. У яе вачах былі слёзы, але здачы не было, аўтаматычнага распазнавання не было, цуду не было, толькі праўда. І праўда, зразумеў Альваро, не прыйшла яго суцэшыць. Ён прыйшоў абвінаваціць яго, хоць той і быў невінаваты ў злачынстве. Я не ведаў, нарэшце сказаў ён. Фраза прагучала слаба, амаль дзіцячая перад выліччу страты. Лівія некалькі секунд глядзела на яго, перш чым адказаць. Я веру, гэта павінна яго супакоіць. Але балела мацней, бо вера ў яго не сцерла гады. Гэта не запоўніла пустэчу. Ён не ператвараў чужынца ў бацьку. Альвара праглынуў. Я б шукаў цябе да канца. Лівія апусціла вочы на ліст, у сябе на каленях, а потым зноў паглядзела на яго. Я ведаю, але ты не шукаў, бо яны не дазвалялі табе відаць, што трэба шукаць. Яснасць той дзяўчыны разбіла яго. Марлен маўчала.
Клара, трымаючыся за мядзведзя, глядзела на іх з чырвонымі вачыма, быццам спрабуючы зразумець, чаму такое важнае адкрыццё прымушае ўсіх цярпець замест усмешкі. Альвара павольна ўстаў, але не зрабіў кроку да Лівіі. Можа, з павагі, можа, каб не напалохаць яе. Магчыма, таму, што ўпершыню ён зразумеў, што каханне не навязанае. «Я не буду прасіць цябе называць мяне татам», — сказаў ён нізкім хрыплым галасам. «Я не маю гэтага права». Лівія глыбака ўздыхнула. Яе твар на імгненне стаў цвёрдым не ад жорсткасці, а ад абароны, і «я не магу патэлефанаваць». Кожнае слова было чыстым, без перабальшання, ніякага гвалту. Менавіта таму балела мацней. Альвара кіўнуў, быццам прымаючы заслужаны прысуд. Увесь асабняк з люстрамі, дарагімі карцінамі, бездакорнымі падлогамі і цяжкімі дзвярыма выглядаў недарэчна вакол іх. Усё, што ён назапашваў усё жыццё, не было дастаткова, каб наблізіць яго да уласнай дачкі. Той ноччу перад прыбіральшчыцай, дзвюма дзяўчынамі і схаванай скрыняй, Альвара Монтенегра зразумеў адзінае пакута, якое сапраўды мае значэнне – чалавека, які занадта позна адкрывае, што страціў. Цішыня, якая запоўніла пакой пасля адказу Лівіі, была такой цяжкай, што нават дыханне здавалася нязручным. Альвара некалькі секунд трымаў галаву нізка. Ён не спрачаўся, ён не спрабаваў выправіць яе боль апраўданнямі. Упершыню за многія гады ён зразумеў, што бываюць моманты, калі занадта шмат гаварыць, гэта проста баязлівы спосаб уцячы. Гэта Клара яго зламала. Прыціснуўшы мядзведзя да грудзей, Яна выйшла з-за Марлен і паглядзела на сястру, патым на Альвара, а патым на маці, быццам спрабуючы скласці галаваломку, якую ніхто не адважыўся ёй цалкам растлумачыць. Дык, яе голас стаў ціха, няўпэўнена. Гэта значыць, што Лівія сыходзіць. Ніхто не адрэагаваў адразу. Пытанне такое простае упаліла ў пакой, як голая праўда. Лівія ў той жа момант павярнулася да Клары. Яе позірк змяніўся. Уся цвёрдасць, якую ён выкарыстоўваў, абараняючыся ад Альвара, на імгненне знікла, замяніўшыся чымсьці яшчэ мацнейшым страхам. Не баіцца праўды. Страх разлукі. «Клара», — пачала Марлен, спрабуючы падысці бліжэй. Але дзяўчына зрабіла крок назад, яе вочы былі поўныя. «Бо ты гаворыш, як калі людзі нешта давыдваюцца, а потым нехта мусіць сыходзіць», — сказала Яна, цяпер хутчэй больш засмучаная. «І я не хачу, каб Лівія сыходзіла. Яна спіць са мной, калі ідзе моцны дождж. Яна расчесвае мае валасы, калі ты спазняешся. Яна ведае, што я баюся цымры і не люблю гарачае малако. Калі гэты хлопец, яе бацька, ці возьме ён яе», Альвара адчуў удар у грудзі. «Гэтая дзяўчына не пыталася пра кроў. Я пытаўся пра каханне». Лівія падышла да яе, не задумваючыся. Ён стаў на калені перад сястрой і акуратна трымаў яе твар. «Прывітанне. Паглядзі на мяне». Клара ўжо плакала. «Ты пакінеш мяне?» Лівія адразу пакруціла галавой. «Не. Слухай уважліва, што я табе кажу. Я не пакіну цябе». «Абяцаеш?» Лівія прытуліла лоб да свайго. «Абяцаю». Клара моцна абняла яе ў чыстай, дзіцячай распачы, без аніякіх разлікаў. І менавіта ў гэтым абдымку Альвара зразумеў, магчыма, самую цяжкую частку ўсёй гэтай гісторыі. Лівія прыйшла туды не адна. У яе была маці, якая яе выратавала. І сястра, якая любіла яе так, быццам увесь свет мог змясціцца ў гэтую сувязь. Калі б ён хацеў наблізіцца да яе, гэтага было б недастаткава, каб прызнаць праўду. Ён павінен быў паважаць усё, што трымала яе жывой да гэтага моманту. Марлен маўкліва плакала, назіраючы за імі. Альвара паглядзеў на яе, і яны зразумелі адзін аднаго, не кажучы шмат. Гадамі ён уяўляў, што калі знойдзе сваю згубленую дачку, найбольшай перашкодай будзе пераканаць дзяўчыну, што ён яе кахае. Цяпер ён бачыў, што ёсць нешта больш далікатнае і святое.
не каб знішчыць сям'ю, якую смутак пабудаваў вакол яе. Клара крыху адпусціла і паглядзела на Альвара з трывожнай шчырасцю дзяцей. «Калі ты сапраўды яе бацька, яна не можа прымусіць яе пакутаваць». Альвара на хвіліну адказаў, не з-за адсутнасці слоў, а таму, што ніводнага здавалася дастатковым. Потым ён нахіліўся, стаўшы на яе вышыні. «Я ненавіджу ўсё, што яна перажыла без мяне», — сказаў ён нізкім і цвёрдым голасам. «Я больш не буду надакучваць». Клара паглядзела на яго некалькі імгненняў, быццам вырашаючы, ці верыць яна ў гэта. Потым ён выцёр твар у няўмелым дзіцячым стылі і мацней сціснуў руку Лівіі. У тым пакоі, паміж слязьмі, сакрэтамі і непапраўнымі стратамі, самая малодшая дзяўчына прымусіла ўсіх зразумець цэнтр усяго. Праўда магла раскрыць бацьку, але толькі клопат мог бы перашкодзіць ёй вырваць сястру. Клара ўсё яшчэ трымала Лівію за руку, калі ў пакоі панавала іншая цішыня. Гэта ўжо не была цішыня шоку. Гэта была цішыня таго, што ішла пасля праўды, калі ніхто не можа вярнуцца назад, і ўсё ж нехта павінен выбраць наступны крок. Альвара павольна ўстаў. Прыродным імпульсам такога чалавека, як ён, было б арганізоўвацца, вырашаць, кіраваць усім. Вырашайце загады, дакументы, абарону, грошы, адваката, уплыў. На працягу усяго жыцця ён будзе працаваць так. Але ў тую ноч любы жэст улады здаваўся б гвалтам. Ён паглядзеў на Лівію, потым да Марлін. Нарэшце партрэт Гелены на туалетным століку. Калі ён загаварыў зноў, у яго галасе ўжо не было нічога бізнесмена, які камандуе пакаямі і сагнуты завяшчаныя. Гэта быў галы мужчына, які сутыкаўся са сваёй уласнай разбурэннем. Я не ведаю, з чаго пачаць. Марлен трымала вочы слёзнымі, стомленая, але не адказала. Альвара глыбака ўздыхнуў. І можа, гэта справядліва, бо як бы я не відаў. Я быў тым, хто жыў усе гэтыя гады ў камфорце хлусні. Так, зрабіў. Але я пакутаваў, нават не ўяўляючы палаву тага, што ты нёс. Лівія не адвяла пазірку. Яна хацела слухаць. Але гэта не зрабіць усё прасцэйшым. Альвара злёгку кіўнуў, быццам прызнаючы яе права загартаваць. Я правёў гады, вінаваціўшы жыццё, дактараў, лёс Бога, усё, што дазволіла б мне працягваць стаяць. І цяпер я даведваюся, што моя дачка была жывая, расці, плача, вучыцца хадзіць, падаць, абараняцца, а мяны там не было. Яго горла наімгненна спынілася. Няма апраўдання, якое б адпавядала гэтаму. Клара яшчэ мацней паціснула руку сястры. Марлен зачыніла вочы, успрымаючы кожнае слова заховай. Альвара павярнуўся да яе. Гэта быў першы раз за многія гады, калі ён глядзеў на яе без сацыяльнай дыстанцыі, без аўтаматычнага халаду, без нябачнай перашкоды, якая раней аддзяляла начальніка ад работніка. «Марлен, мне трэба папрасіць у цябе прабачэння». Яна выглядала здзіўленай. Магчыма, таму, што чакаў падазрэнняў, магчыма, таму, што чакаў праследу, магчыма, таму, што за ўвесь гэты час я ніколі не бачыў, каб ён так гаварыў. Прабач за кожны раз, калі я быў занадта жорсткі. За кожны раз, калі я ўспрымала яго маўчанне як абавязак. За тое, што не ўсведамляў, які цяжар ты нясеш у гэтым доме. За тое, што я прайшоў перад табой, не разумеючы, што хоць я хаваў боль, ты трымаў немагчымую абяцанку. Марлін прыклала руку да рота, спрабуючы стрымаць слёзы. «Я не хацела нічога ў цябе красці», — сказала яна ціха. «Я проста хацеў, каб яна выжыла». Альвара апусціў галаву. «Я ведаю, і ён сапраўды так і зрабіў. Ён ведаў з жорсткасцю таго, хто нарэшце убачыў». Потым ён павярнуўся да Лівіі. Гэта быў самы цяжкі момант, магчыма, самае важнае ў яго жыцці. Ён не прасунуўся. Ён не спрабаваў яе дакрануцца. Ён не тэлефанаваў дачцы, каб прымусіць да інтымнасці, якую адкрыла кроў, але час яшчэ не назапасіўся.
Я не буду прасіць прастору ў тваім жыцці, быццам гэта маё належыць, сказаў ён, не адрываючы вачэй ад яе. Я не буду прасіць цябе прыняць мяне сёння ў вечары. Я не буду прасіць цябе давяраць мне толькі таму, што сярод нас ёсць праўда. Лівія глыбока ўздыхнула, яе вочы заблішчалі. Альвара працягнуў: «Усё, што ў цябе адабралі, было адабрана і ў мяне, але ты цярпеў гэта ўнутры, у сваім цэле, у дзяцінстве, у сваім імя. Таму я разумею адно: перш чым прасіць месца, я павінен яго заслужыць». Гэтыя словы кранулі яе, не настолькі, каб растварыць боль, але дастаткова, каб дакрануцца да кропкі, якая ўсё яшчэ стаяла ў руінах. «І як ты гэта заслугоўваеш?» – спытала Лівія. Пытанне прагучала без агрэсіі. Яна пайшла стомленая. Сапраўды. Як той, хто не хацэ ўбалець, але і не хацэ ўхлусіць. Альвара ўзяў некалькі секунд. «Застаецца», – адказаў ён, без уварвання, не вырваючы з цябе нічога, не аспрычваючы любоў, якая цябе стварыла. «Застануся, пакуль ты сам не вырашыш, ці ёсць для мяне імя ў тваім жыцці». Марлен заплакала больш адкрыта, бо гэта, магчыма, быў першы правільны адказ за вечар. Лівія апусціла вочы, ён паглядзеў на Клару. Потым да ліста Гелены прало жак. Потым на твар Альвара, быццам шукаючы там чалавека, якога кахала яго маці, чалавека, якога ў яе адабралі, чалавека, які цяпер кланяўся не ад слабасці, а таму, што яму няма куды уцячы. «Я яшчэ не ведаю, што рабіць з усім гэтым», – прызналася яна. «Я таксама», – адказаў Альваро, і ўпершыню з таго часу, як ён увайшоў у той пакой, паміж імі з'явілася нешта, што выглядала як пачатак, не абдымкі, ніякага прабачэння, непрымірэнне, проста сціплая праўда. Яны абодва згубіліся ў адным месцы. Клара, якая заўсёды дабіралася да цэнтра падзей простымі шляхамі, падняла вільготныя вочы на сястру. «Дык сёння ніхто не сыходзіць?» – Лівія пагладзіла яе валасы. «Не сёння». Альвара на імгненны заплюшчыў вочы, быццам гэты маленькі адказ выратаваў тое малае, што засталося ад ночы. На баку туалетнага століка партрэт Гелены, здавалася, назіраў усё ў цішыні, і ўпершыню за многія гады Альвара адчуў, што любіць кагосьці гэта не па крыві, законы ці па прозвішчы. Гэта было для гонару на каленях. І пачынайце з зямлі. Калі дзень пачаў асвятляцца, ніхто ў тым доме не быў такім, як раней. Скрыня ўсё яшчэ была адкрыта на ложку. Лісты Гелены раскіданыя, быццам яны нарэшце дыхаюць пасля гадоў у цэмры. Клара заснула на каленях у Марлін, усё яшчэ трымаючы мядзведзя. Альвара застаўся стаяць каля акна, не адважваючыся сыходзіць, быццам выхад з гэтай пакоя зноў выдасць усё, што ён толькі што адкрыў. Менавіта Лівія парушыла маўчанне. Яна ўзяла сіні нататнік сваёй біялагічнай маці, прыціснула яго да грудзей і павольна падышла да яго. Усмешкі не было. Не было гатовага прабачэння, але сцяны ўжо не было. «Я ўсё яшчэ не ведаю, кім ты будзеш у маім жыцці», – сказала Яна. Яе вочы былі поўныя слёз. «Але ёсць адна рэч, якую я хачу». Альвара ледзь мог адказаць. «Што?» Лівія глыбака ўздыхнула. «Я хачу, каб ты расказаў, як Яна выглядала, калі была шчаслівая». Гэта пранікла ў ім цалкам. Гэта не было абдымкам. Гэта не было слова «бацька». Але гэта былі дзверы. Альвара заплакаў, не хаваючыся, упершыню за многія гады не як бізнесмен, не як ганарлівы чалавек, не як спадчыннік цяжкага імя. Ён плакаў як той, хто атрымаў частку душы і адказнасць навучыцца яе заслугоўваць. Марлен апусціла вачы, упершыню адчуўшы спакой. І на той світанак асабняк перастаў быць маўзалеем сакрэтаў. Гэта стала месцам, дзе знайшлі дачку, выканалі абяцанне, і мужчына зразумеў, што сям'я гэта не проста адкрытая кроў. Гэта каханне, якое застаецца. Калі гэтая гісторыя вас кранула, напішыце каментар зараз, што вас найбольш кранула, і скажыце, ці даруецца вы пасля такой праўды.
Пакідайце свой лайк, каб падтрымаць канал, бо гэта вельмі дапамагае нашай працы дасягаць большай колькасці людзей. Калі вы яшчэ не падпісаны, падпішыцеся зараз і уключыце апавяшчэнні, каб не прапусціць такія захапляльныя гісторыі. І на гэтым усё не спыняецца. Націсніце на наступнае відэа, бо наступная гісторыя мае больш сакрэтаў, больш эмоцый і паварот, які захопіць вас ад пачатку да канца. Я пачакаю цябе там.